Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, хоць у нас апошні дзень тыдня, але я думаю, што трэба ўсё ж таки горача яго закончыць, таму што гарачы парень у нас у эфіры зараз знаходіцца. Вот хто не глядзеў праграму з яго удзелам, мне таксама не падабаецца, то раю паглядзець. Вы ўбачыце, як эмоцыі б'юць праз край, і дзякуючы вось, можа быть, такому свайму, з такой дэманстрацыі свайго эмацыянальнага погляду на падзеі, якія вакол адбываюцца, мы вырашылі запрасіць Андрэя Стрыжака да нас у эфір, каб энергетыкі наддаў і нашаму эфіру таксама. Прывітанне сузаснавальніку Байсол, праваабаронцу Андрэю Стрыжаку. Вітаю. Вітаю, Зміцер, ты уже так разрэкламаваў, што я тут буду энергіяй хлістаць, но я троху прыхварэў, таму я не ведаю. Добра, што бацылы не перадаюцца праз экран. Усім прывітанне, хто зараз глядзіць і слухае нас. Ну, я думаю, што бацылы ты, можа быць, не перадасі праз экран, но прынамсі я спадзяюся, што калі не энергетыкай, ну то добрымі думкамі з намі падзелішся. Давай ведаеш, што пачнем з нядаўняй інфармацыі, якую ты агучыў пра тое, што апошнім часам да вас у Байсол, асабліва у вашу службу эвакуацыі, павялічылася колькасць зваротаў людзей, якія хочуць, просяць пра дапамогу, найперш з эвакуацыяй. Гэта сапраўды так, ці это быў такі, ну, можа быць, разавы ўсплеск, які вы ўспрынялі за нейкую такую, можа быць, сітуацыю катастрафічную? Як яно сёння выглядае? Ну, фактычна гэта былі зведзеныя дадзеныя амаль за месяц. За верасень мы фіксуем такі рост з пачатку верасня, з канца жніўня. Як я пісаў, што збольшага гэта звязана з тым, што міліцыянты і іншыя сілавікі выйшлі з адпускоў і пачалі працаваць па сваіх планах, квартал закрываць, што яны там закрываюць. Это першы момант. Другі момант гэта тое, што зараз сканчаецца вось гэты 4-гадовы цыкл, які для нас значны чым? Тым, што на пачатку хвалі рэпрэсій, якой мы зараз знаходзімся, давалі тэрміны якраз такі 3-4, максімум 5 гадоў. Гэта тады быў такі паталок. І большасць тых людзей, якія былі асуджаны падчас першай хвалі арыштаў і судоў, гэта былі людзі, якія менавіта зараз пачынаюць масава выходзіць з турмаў. Акрамя таго, што выходзяць памілаваныя, вось гэтыя 100 чалавек, якія у нас ёсць, плюс яшчэ выходзяць просто па тэрміне. І таму мы бачым такі пастаянны рост зваротаў, в прынцыпе, цягам сяго года, але вось пік адбыўся якраз такі ў верасні. Безумоўна, ёсць сітуацыя, у якой у сілавікоў ёсць спакуса, ну не то, што спакуса, а план вербаваць людзей, спрабаваць іх неяк выкарыстоўваць, асабліва тых, каго зараз выпускаюць па памілаванні. Ёсць такая інфармацыя, што адна з працэдур, праз якую праходзяць гэтыя людзі, гэта якраз такі вось размовы з рознымі там камісіямі і рознымі спецслужбамі, і што там на тых размовах адбываецца, я думаю, што можна здагадацца. Ясна, што ёсць такая небяспека, але мы працуем з гэтымі ўсімі выклікамі і бачым гэтую сістэму, праблему і бачым яе ў комплексе, ну і глядзім, што можна з гэтым усім зрабіць. Я вось акурат такі, ты трошку пераскочыў наперад, но я так разумею, што так, давай вот, гэта ўсё ж такі у вас былі такія перасцярогі і, скажем, інфармацыя пра што такая праца адбываецца, што такія, можа быць, завербаваныя там ці, ну я не ведаю, скампраметаваныя ці наадварот там пад пагрозай прымушаныя людзі такім чынам вось спрабуюць звяртацца ў службу эвакуацыі Байсол, каб гэтыя губазікі там ці хто там гэбісты змаглі прасачыць, адсачыць, якімі шляхамі вы дзейнічаеце, ці гэта сапраўды вось зараз ты каментуеш тую інфармацыю, якую, здаецца, учора распаўсюдзіў Байпол? Не толькі з байполаўскай інфармацыі у нас ёсць сведчанне пра гэта, мы працуем весь час з усім інфармацыйным потокам. Я думаю, што ў прынцыпе гэта адны і тыя ж збольшага крыніцы ў поле, якія даюць гэтую інфармацыю, альбо адны і тыя ж самыя сітуацыі, якія даюць магчымасць дайсці да гэтага такім аналітычным спосабам. Так што тут нічога новага для нас Байпол зараз не сказаў. Можа быць, гэта новае было для прасторы інфармацыйнай, але мы працуем з гэтымі
гэтымі выклікамі штодня і разумеем і бачым, якім чынам ідуць спробы інфільтрацыі альбо нейкіх там выцягвання дадзеных з нашага боку сілавікамі. Так што па вялікім рахунку для нас гэта не навіна, і мы з гэтай сітуацыі працуем штодня, і час ад часу бываюць, канешне, спробы. Мы у каардынацыі з нашымі калегамі па кааліцыі службы хуткай гуманітарнай дапамогі абмяркоўваем гэтае пытанне. Зразумела, што ёсць пэўны абмен інфармацыяй. Так што ёсць, канешне, у гэтым свае плюсы, што адразу бачна сітуацыя і сістэмнасць тых ці іншых выпадкаў, калі там выпадковая нейкая сітуацыя альбо калі зразумела, што пашла сістэма. Ну вось акурат таки, тому что мы разумеем, что праца-то не спынялася. Я маю на увазе там спецслужба ў розных там вербоўкі, спробы неяк закінуць агента, вызнаць нейкую інфармацыю. Просто на фоне твоих слоў про тое, что павялічылася колькасць зваротаў, і тут гэтая інфармацыя яны неяк так супалі, і склалася ўражанне, что вот это такой вот нейкі вал такі акурат такі нападкаў, з якім даводзіцца працаваць вам, і які незразумела, дзе тут больш сапраўды справакаванай нейкай такой працы гэтых патэнцыйных агентаў, ці сапраўды людзі імкнуцца выехаць з-за вось павелічэння пагрозаў. Заўсёды ёсць пэўны адсотак тых людзей, якія пайшлі на супрацу, ці пад прымусам, ці самастойна, ці ўвогуле ад пачатку працавалі на спецслужбы. І тут працуе матэматыка. Калі ў цябе павялічваецца колькасць заявак, павялічваецца вал зваротаў, то, канешне, і удзельны вес вось гэтых людзей таксама павялічваецца. Так што, калі, напрыклад, ты вывозіш там 10 чалавек, то ў цябе там шанец на той, што адзін там трапіцца які-небудзь такі. А калі ты вывозіш 100 чалавек, канешне ж, там адсотак гэты узрастае. Але я хочу падкрэсліць, што заявкі да нас пайшлі у вялікай колькасці не толькі на эвакуацыю, таксама і на зборы, таксама і на іншыя розныя нашыя магчымасці, якія ў нас ёсць. Так што я магу сказаць, што гэта хутчэй сведчыць не пра тое, што там сілавікі сабралі нейкую там, не ведаю, легіён ботаў ці там агентаў, якія зараз штурмуюць еўрапейскія межы, і ўсе павінныя зараз сидзець і чакаць наплыва гэтай агентуры. Не. Гэта хутчэй выглядае так, што ёсць натуральны поток, які зараз павялічыўся, і ў гэтай плыні, канешне ж, значна больш шансаў паспрабаваць праскачыць у нейкіх іншых агентаў. Так што гэта хутчэй знак і хутчэй для нас сітуацыя, у якой трэба больш увагі, яшчэ больш увагі надзяляць пільнасці і бяспецы. Ну і, в прынцыпе, не толькі тым службам і арганізацыям, якія дапамагаюць рэпрэсаваным, а ўвогуле ўсім людзям трэба разумець, што ў новай хвалі заўсёды могуць трапіцца людзі, з якімі трэба быць вельмі асцярожнымі. Так што не губляйце пільнасць і кіруйцеся здаровым глуздам, калі камунікуеце з людзьмі новымі, якія прыязджаюць. Тут гэтае правіла ніхто не адмяняў. Калі ўсё ж таки прааналізаваць, ну найперш можа быць тыя заявкі, якія ідуць на эвакуацыю, гэта ўсё ж таки пераважна якія людзі, тыя, хто ўжо быў вызвалены і вырашыў больш не рызыкаваць, бо паўтарэнне такога вопыту нікому не пажадаеш, ці гэта тыя вот ведаеш, якіх да якіх яшчэ не прыходзілі, але вот як ты кажаш, там сілавікі вырашылі закрываць квартал, і людзі адчулі небяспеку, ну то есть вот как бы і тыя, хто ўжо вырашыў, не, сядзеў 4 гады, але больш немагчыма. Гэта заўсёды по-рознаму. Кожнаму чалавеку гэтая думка ў галаву прыходзіць пад уздзеяннем розных фактараў. Хтосьці пазбаўляецца фактары, які яго трымаў дома, адбываюцца сямейныя трагедыі, напрыклад, паміраюць старыя бацькі, і ўжо чалавек як бы разумее, што все, больш ён ужо не абавязаны знаходзіцца ў Беларусі, ён прадае свае маёмасці, спрабуе выехаць. Гэта такі самы просты варыянт, тут мы просто даем кансультацыю гэта зрабіць, чалавек звычайна едзе сам. Але часта бываюць сітуацыі, што прыходзяць па кагосьці з тваіх сяброў, і аказваецца, што ў чалавека нечышчаная тэхніка, дэвайсы, і вось таму раптоўна ўсе зрываюцца і павінны ехаць праз тое, што хтосьці не забяспечыў контур бяспекі. Ёсць, канешне, сітуацыі там, дзе людзі выходзяць з турмаў, і яны не хочуць паўтарэння гэтага досведу, і гэта зусім іншы пратакол включаецца, таму што вельмі часта гэтыя людзі невыязныя, і з імі трэба працаваць больш складанымі шляхамі. Часам бывае, што гэта людзі, якія трапілі ў такую сітуацыю, якой яны проста не могуць заставацца ў Беларусі. Так што заўсёды гэта вельмі індывідуальная гісторыя. Ёсць такія, ёсць іншыя,
ёсць реально вельмі розныя выпадкі, але эвакуацыя хутчэй за ўсё, часцей за ўсё гэта нейкае раптоўнае дзеянне, таму вось часцей за ўсё мы працуем з такімі сітуацыямі, калі чалавек раптоўна апынуўся ў сітуацыі, дзе фактары змяніліся. Альбо там скрылі дэвайс, альбо арыштавалі кагосьці са знаёмых, альбо чалавек сам выпадкова там штосьці зрабіў такое, што трактаванае было лукашыстамі як злачынства. Дарэчы, вот нягледзячы на ўсе спробы, каналы магчымай эвакуацыі застаюцца? Так, на сённяшні дзень мы маем магчымасці для таго, каб чалавек мог знікнуць у Беларусі і з'явіцца ў бяспечным месцы. Зразумела, што далёка не для ўсіх, што ёсць абмежаванні, ёсць нашыя магчымасці, якія, на жаль, мы не можам пакуль пашыраць праз пэўныя прычыны, аб'ектыўныя прычыны і суб'ектыўныя, але збольшага, калі чалавек да нас звяртаецца, як мінімум ён атрымае кансультацыю, як мінімум мы яму раскажам, што можна, што нельга, якія спрацуюць, якія не спрацуюць сітуацыі канкрэтна ў ягонай гісторыі, і ў любым выпадку ён атрымае адказ на пытанне, ці можам, ці не можам мы яму дапамагчы. І магу сказаць, што звяртаюцца, і людзі па-ранейшаму едуць, і у нас ёсць для гэтага магчымасць. Будзем працаваць да апошняга дня, пакуль гэта будзе магчыма. Ну, ось буквально колькі тут 2 дні таму у нас у эфіры былая палітзняволеная Ірына Шчасная, якая рассказывала просто з таким захапленнем, як Байсол здолеў яе эвакуяваць з Беларусі, і ну яна кажа, я просто не уяўляю, колькі гэта і лагістычных і розных іншых складанасцяў давялося камандзе пераадолець, що зладзіць, каб вот арганізаваць вось гэты працэс. Перадавала вялікія вам падзякі і прывітанне. Дарэчы, акурат такі учора, калі я не памыляюся, быў адкрыты збор на платформе Байсол для дапамогі былой палітзняволенай Ірыне Шчаснай. Калі ласка, калі у вас ёсць такая магчымасць, то далучыцеся, зайдзіце на старонку. Спасылачка на гэты збор ёсць у нас тут у каментарах, замацавана таксама зверху. Зайдзіце, паглядзіце, пачытайце, калі ёсць нейкія развагі, але дапамажыце і падтрымайце Ірыну Шчасную. Можа быць, нашага калега Андрэя Мелешку, якога вось не пусцілі вярнуцца ў Грузію, ён вымушаны зараз налажваць жыццё з дачкой у Польшчы. Ці якія іншыя зборы ладзяцца на Байсол. І вось, дарэчы, пра вось гэтыя зборы, якія ты сказаў, і іншую дапамогу апроч эвакуацыі. У чым, якія зараз найперш балючыя і актуальныя праблемы і запыты? Ну, для нас заўсёды вельмі важна, у першую чаргу, тая падтрымка, якую нам аказваюць людзі, і ты, Зміцер, асабіста вось толькі што зрабіў такую добрую рэкламу, і у цэлым інфлюэнсеры і блогеры, якія распаўсюджваюць інфармацыю пра магчымасць аказання дапамогі праз Байсол. Для нас заўсёды актуальна гэта тое, што мы штодня, амаль штодня адкрываем персанальны збор адзін. Гэта значыць, што дзесьці ад 5 до 7 збораў на тыдзень і каля 300-320 збораў на год. І ўсе гэтыя зборы, гэта чыйсьці гісторыі, гэта чыйсьці трагедыі, альбо выклікі, якія паўсталі перад людзьмі абсалютна нечакана для іх. Я вельмі усцешаны тым, што людзі дапамагаюць і працягваюць гэты ланцужок салідарнасці, гэта вельмі важна для нас. Калі казаць яшчэ пра тое, якія ёсць патрэбы, ну, насамрэч, акрамя такіх голасных гісторый, у якіх адразу бачна героя, антыгероя ў гэтай гісторыі, да нас звяртаюцца людзі, якія, на жаль, не могуць публічна і голасна казаць пра свае сітуацыі, не могуць расказваць. Ну, напрыклад, праз тое, што гэта сем'і палітвязняў, якія зараз знаходзяцца ў зняволенні, сем'і баяцца, што гэта будзе мець пераслед і супраць сям'і, і супраць самого палітвязня. Такія зборы у нас не адкрываюцца для іх, а мы выплочваем ім разовую дапамогу. І вось якраз такі на гэтую разовую дапамогу сабраць дастаткова складана грошы. Таму мы ў гэтым месяцы абвесцілі кампанію па прыцягненні пастаянных падпісчыкаў на наш агульны збор. Менавіта з агульнага збора робяцца выплаты для палітзняволеных, для людзей, якія выйшлі з турмаў. Падтрымка беларускіх добраахвотнікаў таксама ідзе з тых грошай, якія збіраюцца на агульны збор. Калі у нас ёсць падпіскі на гэтым зборы, у нас ёсць магчымасць планаваць нашу будучыню. Мы можам пралічваць, колькі грошай мы можам запланаваць і наколькі мы можам паднімаць, альбо наадварот, наколькі нам прыйдзецца зніжаць тыя выплаты, якія мы робім цыклічна людзям, альбо робім разова людзям. Так што я запрашаю і заклікаю усіх далучацца да
агульнага збора, тым больш што зараз у нас ідзе спецыяльная кампанія, у якой кожны, хто падпішацца на агульны збор, будзе ўдзельнічаць у розыгрышы лотаў, якія нам прадставілі беларускія мастакі і музыкі, і вы зможаце стаць уладальнікам альбо ўладальніцай аднаго з іх. Вось зараз у нас до 7 кастрычніка разыгрываецца 3 плакаты Владимира Цеслера. А вось заходзьце на наши сацыяльныя сеткі, далучайцеся, глядзіце, і кожны, хто падпішацца зараз на baysol.org, той будзе ўдзельнічаць у гэтым розыгрышы. Вельмі раю далучыцца, паўдзельнічаць у гэтым розыгрышы, то 2 як мінімум адразу профіта, але можа быць нават і 3. Это, во-першае, дапамога таму чалавеку, той ініцыятыве, якая вось менавіта зараз патрэбна. По-другое, атрымаць нейкі плакат ці іншую працу таго ж самага Цеслера, такі шанец не часта ў жыцці выпадае. І трэцяе, гэта, конечно, будзе ўласнае маральнае задавальненне ад таго, што ты ўсё ж таки спрычыніўся да гэтага. Андрэй, вось буквально пару дзён таму прости господи Воскресенскі ў чарговы раз заявіў про тое, что спадзявацца гэтым вось збеглым і ўсім астатнім змагарам на нейкую там адлігу не даводзіцца, что маўляў, працэсы ідуць такія як трэба, ні про якую адлігу гаварыць не варта. Гэта зразумела, і там как бы по паводзінах і тых же самых губазікаў і прапаганды відаць, что ніякіх там спробаў штосьці сцішыць, выйсці на плато хотя б не будзе. Это означае, что вам працы не паменее, прынамсі, на жаль, бліжэйшым часам. Гатовыя? І як ввогуле як ты вот ацэньваеш усю эту сітуацыю? І ўвогуле, можа, адразу, каб не адыходзіць два разы, што ты скажаш про гэты выступ Воскресенска, ці скажем, тыя тэзісы, якія ён агучыў, якія яму спусцілі там ці таварыш майор, ці там хто там яшчэ? У першую чаргу трэба сказаць наконт працы. Часам гучыць такая думка, што Байсол зацікаўлены ў тым, каб Беларусі працягваліся рэпрэсіі. Гучыць парадаксальна нібыта, але насамрэч, калі цынічна раскласці гэта ўсё па складніках, то атрымліваецца так, што пакуль ідуць рэпрэсіі, то ў Байсола ёсць праца. Так вось гэтым людзям, гэтым крытыкам я хачу адказаць, што калі рэпрэсіі спыняцца, праца ў нас будзе яшчэ больш. Таму што тыя десяткі тысяч чалавек, якія зараз прайшлі праз рэпрэсіі, тыя ці іншыя, былі звольненыя, былі аштрафаваныя, былі пасаджаныя ў турмы, згубілі здароўе і згубілі свой сацыяльны статус і ўвогуле магчымасць неяк працаваць і працягваць сваё жыццё, яны ўсе будуць патрабаваць рэабілітацыі. І гэтай рэабілітацыяй займацца трэба будзе таксама камусьці. На дадзены момант у складзе кааліцыі нашай хуткай гуманітарнай дапамогі сабраліся арганізацыі, якія займаюцца як падтрымкай, так і рэабілітацыяй такіх людзей. Калі не будзе рэпрэсій, калі будзе нармальная дзяржава, калі будзе нармальнае грамадства, працы і ў Байсола і астатніх арганізацый, якія дапамагаюць, будзе яшчэ больш. Так што гэта абсалютная непраўдзівая і хлуслівая інфармацыя, што Байсол ці хтосьці з нас асабліва зацікаўлены тым, каб рэпрэсіі не спыняліся. Наадварот, мы хочам, як і ўсе, каб палітзняволеныя выйшлі з турмаў, каб рэпрэсіі спыніліся, каб нарэшце грамадства перайшло ў нармальнае стабільнае развіццё з нармальнай уладай. Калі казаць про тое, што кажа Воскресенскі, канешне, гэта ўвогуле вельмі дзіўная сітуацыя, калі яму дазволілі даць інтэрв'ю Зеркалу, окей, там была такая гаворка, што ён дае інтэрв'ю не экстрэмісткаму некаму парталу, а як грамадзянін Беларусі, грамадзянкі Беларусі. Канешне, гэта гучыць вельмі дзіўна і смешна. На судзе такія адгаворкі не спрацавалі бы дакладна, на сённяшнім лукашысцкім судзе. Калі сказаць менавіта пра тыя тэзісы, якія ён агучыў, гэта вельмі добра артыкуляваная пазіцыя, якая гучыць у тым ліку і з вуснаў Лукашэнкі, і вельмі добра, на мой погляд, што чарговы раз гэта прагучала, таму што гэта пазбаўляе ілюзій часткі людзей, якія чамусьці думаюць, што там нейкая адліга, нейкае памягчэнне, нейкія там вось пайшлі выпускаць палізняволеных, так можа мы ўжо паспеем яшчэ там махавікоў у гэтым годзе на лецішчы пасабіраць дзе-небудзь пад Мінскам. Не паспеем, на жаль. Таму што сама сітуацыя ніяк не змянілася, і рэпрэсіі не спыняюцца. І гэтыя дэкаратыўныя дзеянні ў выглядзе амністыі, яны вельмі важныя для кожнага чалавека, які выходзіць з турмы, бо зразумела, што на волі лепш, чым у турме. Але сістэмна гэта сітуацыю не змяняе. І Воскресенскі
Воскресенскі чарговы раз гэта падкрэсліў, ніякай вам не будзе палёгкі. Мы хочам, каб вы паўзлі на каленях, каб вы каялись, каб вы малілі пра міласердзе, і можа быць тады верхоўны вождь будзе да вас літасцівы. Але гэта нічым не адрозніваецца ад тых пазіцый, якія яны ўсе 4 гады прамаўляюць. Так што гэта вельмі добры лек ад ілюзій. Гэта вельмі добры лек ад тых спробаў выдаць уяўнае за дзейснае. Так што слухайце уважліва, што кажа ўлада сваімі ртамі, пачынаючы ад самага высшага да самага нізшага яе прадстаўніка, і не выдумвайце сабе іншай рэальнасці, яна такая, як ёсць. Ну, сапраўды так, але калі ўсё ж таки казаць пра магчымасці, спробы ці нейкія варыянты вызвалення палітвязняў, яны табе вот бачацца? Там же ж вот прапанавалі ўжо нібыта нават медіатара, не Ібанеза, а Пратасевіча, вот медіатара для таго, каб вот нейкі там сувязь наладзіць, дамовіцца, пачаць перамовы ці што там, я не ведаю. Ну ты ж давяраеш Пратасевічу? Там же Маркаў сказаў, вот Пратасевіч той чалавек, которому вот этыя вот змагары давяраюць. Ну я ж думаю, ты яму давяраеш? Мне падаецца, што спадар Маркаў таксама жыве, і ўсе астатнія гэтай прапагандісты жывуць у нейкай сваёй паралельнай рэальнасці, прыдумляюць і мы зараз столкнуліся просто з двумя ілюзіямі. Адна ілюзія пра тое, што ўлада пачынае там штосьці мяняць, што яна гатовая да нейкіх перамоваў, якія могуць быць адрозныя ад нашай капітуляцыі ці самазабойства рытуальнага. А іншы бок гэта вось гэтай прапагандысты, якія спрабуюць нам прадаць Пратасевіча як медыатара, і я не змог стрымацца просто і пажартаваў, што вось медыатар здаровага чалавека ібаны, за ўсё астатняе гэта ад лукавага. І мне падаецца, што па-першае, я павінна сказаць, я не эксперт па вызваленнях, я ніколі ў жыцці нікога не вызваляў. І я не прэтэндую на то, каб казаць, што вось гэтая стратэгія слушная, вось гэтая не. Я просто чалавек са здаровым глуздам, які мае, троху мае практыкі ў працы ў гэтым сектары. І бачыў розныя хітрыкі, якія беларускія лукашысцкія ўлады выкарыстоўваюць. Так вось тое, што яны зараз робяць, нічым не адрозніваецца ад папярэдніх ітэрацый. Калі яны казалі пра тое, што вось насамрэч мы тут гуманныя, тут мы троху падпусцілі свае вожды, а тут яшчэ Лукашенко пачынае разважаць, а каго б паставіць пераемнікам, гэты спектакль нам прадаюць штораз. Просто, ёсць людзі, якія недавно ў гэтай ўсёй движухі, яны, можа быць, не бачылі, можа быць, не кантралююць гэтую сітуацыю, не могуць параўнаць з тым, што было і з тым, што ёсць. Гэта далёка не першая спроба. Раней быў такі Гайдукевіч старэйшы, які часам выступаў такім нібыта медыатарам. Яго спрабавалі прадаць як такога прадэмакратычнага чалавека. Новы Гайдукевіч троху больш абмежаваны ў сваіх інтэлектуальных магчымасцях, хутчэй за ўсё, таму яго не выкарыстоўваюць так, і трэба нейкі малады твар. Таму вось можа быць Пратасевіч. Але тыя ж самыя метадычкі, абсалютна ўсё тое ж самае. Вельмі шкада, што калегі некаторыя па нашаму сектару купляюцца на гэта, таму што гэта нам уже 100 разоў прадавалі, і мала што тут змянілася. Що ж такі, можа быць, мы не пра тых калег, якія купляюцца, можа быць, тым, якім баліць, якія хочуць, каб выцягнуць. І тут две катэгорыі людзей. Тым, каму баліць, хто хоча выцягнуць і сваіх сваякоў, і усіх астатніх, таму што разумеюць, што там ёсць. І тыя, хто, я не ведаю, можа быць, цвяроза, цынічна ці як іншае пачаў глядзець на свет таким вот поглядам. Ты у праграме у Жені Сугак узгадаў Апейкіна. Можа быць, сапраўды палітолог жа па адукацыі, можа быць, рэальна ацэніў. Розныя ж ёсць погляды. Дарэчы, у яшчэ аднаго таксама палітолага Котава блізкія погляды. Часам Павел Мацукевіч таксама выказвае скептычныя такія і, можа быць, цвярозыя меркаванні. Я ўжо там не кажу пра іншых, але розныя ж погляды магчымыя. Не, безусловно, розныя погляды магчымыя, і ў любым выпадку у дэмакратычнай дзяржаве гэтыя погляды павінны абараняцца, але мы зараз у сітуацыі троху іншай, чым дэмакратычная дзяржава. І плюс мае погляды могуць не супадаць з поглядамі узгаданых табой людзей, і в прынцыпе я пра гэта публічна голасна кажу, што на мой погляд падтрымка таго наратыва, які зараз прагаворваецца беларускімі дэ-факта ўладамі, лукашысцкімі ўладамі,
яна просто пераводзіць гэтых людзей з катэгорыі людзей, якія з'яўляюцца часткай дэмакратычных сілаў, у нейкую такую шэрую зону людзей, якія нібыта нашыя, але по факту прамаўляюць прыблізна тое ж самае, што прамаўляюць дзяржаўныя прапагандысты. І як тут быць? Канешне, гэта супер выдатная ідэя памірыць усіх, каб было нацыянальнае замірэнне, каб у Беларусі усталяваўся нейкі дэмакратычны лад, але ну вось бачыш, я пачынаю гэта прамаўляць і ўжо натыкаюся на супрацьрэчанне самому сабе. Дэмакратычны лад у гэтых умовах немагчымы. Магчыма только імітацыя. І калі мы кажам про тое, што вось ёсць шанец на то, каб не тое, што там перагарнуць старонку, а просто паглядзець, што ж там далей, колькі там засталося яшчэ ў гэтай главе. Просто палістаць гэтую кніжачку. Так вось калі мы пачынаем лістаць гэтую кніжачку, аказваецца, што там ёсць нейкія такія рэчы, про якія можа і не трэба голасна казаць, а можа вось тут трэба троху памаўчаць, а можа вось у гэтай сітуацыі я тут троху паступлюся сваімі прынцыпамі. І так мы кропелька за кропелькай просто не заўважваем, як у нас у руках ужо чырвона-зялёны сцяжок, і мы ходзім сабе па Менску у лепшым выпадку, а ў горшым выпадку дыскутуем про тое, як могла б развівацца наша краіна падчас сидзення ў камеры ў амерыканцы ці на Валадарцы. Таму што, ну, давайте яшчэ раз, ілюзія гэта вельмі небяспечная штука. І ёсць пытанні у тым ліку да тых людзей, якія зараз прамаўляюць, што вось трэба здымаць такія санкцыі, там трэба пасунуцца, тут трэба троху падвінуцца. Я вельмі добра разумею людзей, якія хочуць любым коштам выцягнуць сваіх сваякоў. Але зразумееце, што слово любы, гэта азначае абсалютна любы. Я ўжо таксама ў той перадачы прагаварыў, што адзін з коштаў, які быў прапанаваны, гэта абмен Павла Латушка на кагосьці там з палізняволеных, напрыклад, на Пачобута. Ці гэта любы кошт, які мы гатовы цягнуць, ці не? Ці, можа быць, заўтра хтосьці прыдумае абмяняць мяне на кагосьці, ну, ці мяне пра гэта хоць спытаюць перед тым, як будуць мяняць. Вось пра гэтыя штукі трэба задумвацца. Аргумент, які гучыць пастаянна, што тыя людзі, нават мы разумеем, што месца пустым не будзе, што возьмуць новых, што рэпрэсіі працягваюцца, але тыя людзі, якія там, яны ў вельмі цяжкім фізічным, маральным, медычным, у любым плане. Яны на мяжы смерці, фактычна. Іх трэба выцягваць. Давайте думаць найперш пра іх, а потым ужо как бы, ну, глядзець па сітуацыі. Ты супраць такого падыходу? Слухай, я яшчэ раз паўтару, я не медыатар, я не чалавек, які вядзе перамовы па вызваленню. У меня няма такіх кампетэнцый, я не ведаю, як гэта правільна рабіць. Адзінае, што ў мяне ёсць здаровы глузд, я разумею, што вось гэтая сітуацыя, якая прапаноўваецца, яна зусім не працуе. Яна супрацьрэчыць сама сабе. Калі мне кажуць, напрыклад, што кожнае жыццё важнае, так, кожнае жыццё важнае. Чалавека, які выйдзе на волю, і чалавека, якога пасадзяць заўтра ж альбо ў гэты ж дзень на тую ж самую койку. І таму тут трэба глядзець у корань праблемы, корань і прычыну гэтай праблемы. Гэта рэпрэсіі. Што зрабіць, каб спыніць рэпрэсіі ў Беларусі? Гэта іншая стратэгічная лінія. Гэта тое, што робіць зараз офіс Ціхановскай і кабінет. Ён спрабуе якраз таки вывесці сітуацыю на такую, у якой не будзе рэпрэсій. Ці здольныя яны на гэта? Ці ёсць у іх на гэта арганізацыйны рэсурсы, магчымасці? Гэта іншае пытанне. Але я б все-таки працаваў на асноўную вось гэтую праблему, на тое, што рэпрэсіі павінныя спыніцца. Наконт тых людзей, якія павінныя выйсці, так, яны, канешне ж, павінныя выйсці. Я толькі за. І яшчэ раз падкрэслю і прагавару гэта, уже говорю шмат разоў. Кожны чалавек, які зараз знаходіцца ў зняволенні, мае права рабіць абсалютна ўсё для таго, каб выйсці з гэтай турмы, таму што гэта не пра пакаранне, гэта пра катаванне і знішчэнне чалавека. Калі ён падпісаў памілаванне, калі ён падпісаў супрацу з КДБ, калі ён паабяцаў, там пакляўся просто ахвярна на відэа, што ён будзе рабіць усё, што яму скажуць, няхай гэта робіць, калі ён лічыць гэта дапушчальным для сябе. Для яго ёсць задача, калі яна для яго стаіць менавіта такім чынам, выйсці на волю, пастарацца пазбегнуць далей затрымання, апынуцца ў бяспечнай сітуацыі, ў бяспечнай краіне. Вось гэта ланцужок падзеяў для кожнага чалавека, які знаходзіцца зараз за кратамі, калі ён прымае такую стратэгію. Але толькі ён можа прыняць такую стратэгію. Вельмі вялікая спакуса казаць ад імя ўсіх палізняволеных, знаходзячыся на волі. Гэта абсалютна недапушчальная сітуацыя. І таму я стараюся зараз мінімізаваць свой увогуле удзел у гэтым тэматыцы, тому што, яшчэ раз падкрэсліваю, я не эксперт па вызваленнях, але я просто чалавек са здаровым глуздам і крытычным мышленнем. Ну вот мне тады цікава твоё меркаванне як чалавека са здаровым глуздам і крытычным мысленнем з нагоды допіса, які пакінуў у нас у каментарах глядач пад нікам Максім. Відаць, он таксама вырашыў падысці вельмі так сур'ёзна і дзесьці нават рашуча. Нехта павінен сказаць гэта першым. Мы знаходзімся
находимся у стане войны, и на войне люди помирают. Лукашенко докладно ведая, за что воюе. Дымсилы разважаюць про гуманность, якой часам не бывае месца падчас войны. Нехта загіне. Палітыка гэта таксама пра смерць тых, чые інтарэсы ты прадстаўляеш. Гэта балючая праўда, але без яе не будзе перамогі. Ну вось такое меркаванне, як ты паставішся, ацэніш? Ну, Максим агучыў тое меркаванне, якое, на мой погляд, дастаткова відавочнае, улічваючы характар супрацьстаяння паміж лукашыстамі і дэмакратычнымі сіламі. Я заўсёды падкрэсліваў, што гэтую вайну, у прынцыпе, нават і холодной грамадзянскай нельга назваць, тому что у нас ёсць людзі, якія загінулі на ёй, і прычым ёсць загінуўшы нават з таго боку, калі была перастрэлка і загінуў адзін з супрацоўнікаў КДБ. Это ж таксама ахвяра, як бы мы да яго не ставіліся, ясна, што ён агрэсар у гэтай сітуацыі, але ён загінуў. Так што ідуць вось такія дзеянні, і ясна, што тыя людзі, якія знаходзяцца у думках, што можна нешта там перагарнуць, нешта там супакоіць, нешта там, не ведаю, пацифицировать, вернуться в 2019 год, з гэтымі людзьмі горш за ўсё. Але я так бачу, што іх все-таки мінімум. Большасць людзей разумее, што адбываецца, і што гэта вайна, і што гэта супрацьстаянне. І яны заўсёды кажуць, што але на вайне бываюць абмены, на вайне бываюць нейкія перамовы. Ну, я заўсёды пераходжу зноўку такі ў гэты пункт. Окей, абмен, што на што, перамовы каго з кім. І з якімі пазіцыямі на перамовы мы выходзім. Пазіцыю перамоўную беларускіх лукашысцкіх уладаў мы пачулі. Што з нашай пазіцыі? Што мы можам прапанаваць у гэтай сітуацыі, акрамя, яшчэ раз паўтаруся, нашай капітуляцыі і рытуальнага самазабойства. Адказу у меня на гэтае пытанне няма, што тут можна прапанаваць. Панначка піша: галоўнае, а палітвязні згодныя з на волю любым коштам, калі так, чаму шмат хто не піша на памілаванне? Ну, з аднаго боку так, з другога тут я ад сябе дадам вядомыя, ну прынамсі вясна паведамляла пра выпадкі, калі людзі пішуць і не адно прашэнне на памілаванне, а іх вельмі так мэтанакіравана не вызваляюць. То есть вот і тут узнікае пытанне, тому что шмат развагаў про тое, все ж таки там больш за 100 чалавек выйшла. Лукашенко выпусціў, подпісаў указы, вось ён зараз выступаў у чарговым там нейкае там праводзіў сустрэчу с моладдзю, студэнтамі, і зноўку хваліўся про тое, что я подпісаў 3 партыі, пайшлі людзей, гэтак далей. Мэты хтосьці бачыць у этом сігнал западу, хтосьці не захаду. Вот твоё меркаванне, мэты? Я думаю, что тут ідзе падрыхтоўка да яго чарговай палітычнай кампаніі. Нельга назваць электаральнай, тому што выбараў няма і не будзе пры ім. Прынамсі, пакуль не праглядаецца такіх варыянтаў. Яму трэба даваць нейкі наратыў, трэба сеяць нейкія думкі ў галовы людзей, у тым ліку і тых, якія, напрыклад, вагаюцца альбо не маюць вызначанай пазіцыі па тым, што адбываецца у Беларусі. Я, можа быць, буду троху тут секрет Палішинеля зараз раскрываць, але па ўсіх сацыялагічных выкладках вось ужо апошнія 20-30 год у нас ёсць гэтыя 3/4 прыблізна туды-сюды, якія калеблюцца ад падтрымкі Лукашенко да падтрымкі дэмакратычных пераменаў і назад, але заўсёды ёсць вось гэтае так званае электаральна-сацыялагічнае балота, тыя 30%, якія можна сегментаваць унутры, дзеліць іх на тое, якога там гатунку хто да каго іх адносіць, але збольшага гэта тыя людзі, якія не цікавяцца тым, што адбываецца ў палітычным жыцці краіны. І вось на частку гэтага электарата у яго можа быць накіраваны якраз такі гэты месседж, што я вось тут гуманны, я тут трошачки вось паслабляю што-небудзь. Таму што да гэтых людзей даходзіць менавіта гэта інфармацыя праз афіцыйныя каналы. Не даходзіць інфармацыя ад весны ці там ад Байсола ці ад Еўрарадыё пра тое, што адбываецца насамрэч за тымі рэпрэсіямі усім астатнім. Другі рэцыпіент гэтага паслання, канешне ж, людзі, якія сярод такіх жа калеблющихся выехаўшых з Беларусі. Не сакрэт, што пасля 20-го года далёка не кожны, хто выехаў, гэта чалавек, які выехаў па палітычных прычынах, вельмі шмат эканамічных, звязаных з палітыкай, не звязаных з палітыкай, так ці інакш людзей. Ну і яны ўсе зараз стаяць перад такім выбарам, ці ехаць мяняць пашпарт сабе, ці там рабіць пашпарт дзіцёнку ў Беларусі, ці все-таки пабаяцца і не рабіць гэтага.
А сённяшняя ўлада лукашысцкая, яна вельмі зацікаўлена і ў грашах, якія прывозяць гэтыя людзі, і ў працоўнай сіле, калі яны вяртаюцца ў Беларусь. Бо не сакрэт, што Беларусь згубіла вельмі моцна ініцыятыўных, крэатыўных людзей, якія стваралі бізнесы і стваралі працоўныя месцы. І вось як бы тут усё гэтым комплексе і працуе. Так што гэты лукашэнкаўскі месседж, ён не на нас з табой, Зміцер, накіраваны, не на тых, хто зараз глядзіць гэтую перадачу. Ён хутчэй на тых людзей, якія яшчэ не вызначыліся альбо не разумеюць, што насамрэч адбываецца. І тут будзе вельмі да месца парада твоя ўсё ж таки як кіраўніка байсола, як чалавека, які валодае інфармацыяй. Нават калі мы говорим про таких людзей, не про такія як там мы с тобой, якія там замазаліся ўжо там колькі там десяткамі гадоў вот гэтым, так бы мовіць сказать, накидываннем на вентылятор і каб у бок рэжыма ляцела. Але ёсць людзі іншыя, як там Лукашенко казаў, ну выйшаў, пастаяў са сцягам, ну можа там шарыкі за ролікі закруціліся часова ў яго. Ну а зараз прыедзь, вон камісія ёсць, шведу раскажы там, як усё было. Ну адсядзі там колькі гадоў. І з чыстым сумленнем. Все ж таки вот, ну вот слухаешь, здавалася б, добрый дед такі вот, готовы прабачыць, памылка там, можа быть, ва ўнукаў гэтых унучак здарылася, нашкодзілі там, хацелі яго пальцы пасінелыя расціснуць і это самае даць яму выспятка пад зад, як у свой час Фядута Рымашэўскаму. Але ж ну вот що ж такі, як вот ты ставішся да гэтай ўсёй, да гэтай комедии с тым, что вяртайцеся, шведу раскажите, и мы вам все простим. Слухай, ну гэта ж не першы раз такое робіцца. Лукашенко вялікі любитель косплея, паўтарэння гістарычных розных приколаў. Ну і гэтым часам мы з тобой размаўляем пра сумныя старонкі нашай гісторыі. Такое ўжо было і пасля другой сусветнай, калі заклікалі вяртацца тых беларусаў, якія долей лёсу былі закінутыя на захад разам з заступаючым нямецкім войскам, альбо іх там угналі як остарбайтараў, альбо яны працавалі на нейкіх пасадах пры немцах і таксама беглі ад савецкай улады. І вось гэтых людзей масава зацягвалі ў Савецкі Саюз. Доля іх была абсалютна незавідная. Тое ж самае адбывалася і з людзьмі, якія з'ехалі з нашай краіны падчас кастрычніцкай рэвалюцыі і грамадзянскай вайны ў расійскай імперыі. Іх таксама зацягвалі, заваблівалі, ну і гісторыя і лёс таго ж Браніслава Тарашкевіча, яна таксама вельмі добра знаная, як і чым всё скончылася з большасцю тых людзей, якія вярнуліся ў 30-х у Беларусь. Ноч расстраляных паэтаў, расстралянай паэзіі, гэта якраз пра іх, а акрамя паэтаў было яшчэ сотні і дзесяткі і тысячы людзей, якія былі расстраляныя. Так што весціся на тую ж самую ідэалагічную ўладу, весціся на тыя ж самыя пасылы, якія прамаўляліся нашым дзедам і нашым бацькам і нашым прадзедам, я ну не ведаю, ну гэта просто не вучыцца на тым, што ўжо было ў нашай краіне, ў нашай гісторыі. Можна поверыць, можна праверыць, але слухайце, ну жыццё у чалавека адно, і у вас есть ровно один шанец праверыць гэта. Тыя людзі, якія трапілі ў беларускія турмы сённяшнія, тыя, хто адсядзеў тэрміны асабліва большыя за 3-4 гады, гэта людзі глыбока траўмаваныя, якім вельмі складана потым рэсацыялізавацца і пачаць новае жыццё з нуля. Я з гэтым працую штодня, я іх бачу, і я вам скажу, што гэта зламаныя лёсы. Гэта людзі, якім прыходзіцца вельмі шмат чаго зрабіць, каб проста вярнуцца на той базавы статус, з якога яны пачыналі сваю турму. Так што не раю нікому. Гэта выпрабаванне і гэта рулетка, якая мае вельмі высокія стаўкі. Вашае жыццё, вашае здароўе, ваш час, які вам ніхто не верне. Ну да, и тут я хотел бы дадать не только прислухаться до словаў, якую ўсё ж таки хоть тут правду кажа Воскресенскі, адлігі не будзе. Гэта першае. Другое, словы того ж самого Лукашенки, добрага дядзечки, дедушки, про тое, что вы вяртаецеся, вон камісія, швед, тоже яшчэ один дед добры, только вот добры не ў сэнсе добрага, а такі вот, ведаеце, з якім лепей не звязвацца. І як сказаў Губазик, там вот вызвалілі, памілавалі колькі палітвязняў, нары вызваліліся, так что давайте збеглыя там ці змагары, рыхтуйцеся. Не будзе такого вот прабачэння, не кожны здольны пайсці шляхам Пратасевіча, якому прабачыць усё. І самае трэцяе, нават калі праслізнеце паміж вось гэтымі вось нейкімі там даждзінкамі, застаецца яшчэ адно. Праца.
Як мы ведаем, уладкавацца на працу вось з гэтым вось клеймом, что ты там дзесьці супраць рэжыма слова сказаў, камент пакінуў, смайлік намаляваў, ужо дастаткова складана. І куды вяртацца? І потым бегаць у пошуках работы невядома якой. Ну, ці мае сэнс? Я б тады, гэта вот мае словы, я хацеў яшчэ одну тэму закрануць, яна цябе вельмі эмацыйна таксама хлістанула, але ну можа сапраўды такі ёсць. Ну, Андрей, ну ты ж маеш зараз вялікія сувязі на захадзе. Ну что, ты не можаш які-нибудь раздабыць пару турбін Боинга, якія можна Белавія там подкінуць і таким чынам памяняць пару турбін умоўных на там пару десяткаў палітвязняў? Я про Яшина. Наколькі вот все ж таки магчымая такая схема? Зміцер, я не буду каментаваць заяву Яшина, я ее уже каментаваў наконт того, что на мой погляд гэта поўнае трызненне і неразуменне сітуацыі, увогуле як працуе санкцыйная гісторыя, что Лукашенко не трэба ні з кім дамаўляцца, каб гэтай турбіны дабыць. Яны і так гэта робяць. Пачытайце Чэргінца, не таго, які міліцэйскі пісьменнік, а сына ягонага. Ён же ж наўпрост кажа: так, мы маем доступ до гэтых запчастак, але гэта каштуе нам значна даражэй, і гэта па-іншаму лагістычна выглядае. Не трэба нікога мяняць для таго, каб купіць турбіну. Просто трэба пахадзіць па рынку і пашукаць варыянты. Гэта магчыма. І я думаю, што менавіта так гэта все выглядае. Абыход санкцый — гэта цэлая індустрыя, якая прыносіць велізарныя грошы тым, хто задзейнічаны. На жаль. І гэта пытанне пра тое, што яны дзіравыя, гэтыя санкцыі. Калі адказваць на пытанне, ці ёсць у мяне асабіста нейкія такія сувязі, якія дазваляюць вызваліць каго-небудзь, усе мае сувязі, усе мае кантакты і магчымасці задзейнічаны у той працы, якая зараз вядзецца. Людзі, якія выязджаюць, якім удаецца ўсё-таки апынуцца на волі, гэта таксама магчымасці, якія я выкарыстоўваю мае ўласныя, і магчымасці, якія ёсць у нашай арганізацыі. Гэта не значыць, што я магу там взять прэйскурант і сказаць: так, значыцца, бабары капальчы дарагавата, а вось, напрыклад, там кагосьці сярэднячка ці нейкую там дробную сошку можна выкупіць. Не, так не працуе. Так спрабаваў Валерий Вильямович трансляваць ситуацию, что вот давайте мы будем збирать гроши, будем выкупать у режима людей, як в свой час ГДР выкупала у ФРГ. Праблема любой гістарычнай аналогіі з іншай краінай у тым, што яна хібная ад пачатку. Немагчыма перанесці чужы досвед аўтаматычна, просто копіпастам на свой уласны досвед. Таму вось у беларускай сітуацыі не працуе. Кажу гэта як практык, як чалавек, які ведае, што адбывалася ў поле. Што грошы — гэта не тое, што цікавіць Лукашенка ў кантэксце палітзняволеных. Ён будзе гандляваць палітзняволенымі в обмен на свою легітымнасць, на прызнанне, на непрызнанне іншых нейкіх структур, якія кажуць, што вось мы ўлада. Так потому для яго і гэта так важна, каб мы просто самі адмовіліся ад гэтага, тады праблема знікне. І ён да гэтага ўсё і вядзе. Так што я не думаю, што ёсць такія грошы, за якія можна выкупіць Калеснікова на сённяшні дзень. Я не ўяўляю сабе такіх сум і не ўяўляю сабе такіх працэдур на сённяшні дзень. Не ведаю, што будзе заўтра. І тады ўзнікае пытанне, навошта, адкуль узяліся і з якой мэтай узяліся гэтыя з аднаго боку словы Яшина, з другога боку усе гэтыя спробы расійскіх апозіцыянераў, асабліва вось нядаўна вызваленых, абмененых, как-то уклініцца ў тэму беларускіх палітвязняў. То есть гэта, ну, шчырае жаданне паспрыяць, дапамагчы, ці ўсё ж таки, як там кажуць, не ўсё так адназначна? Слухай, ну як чалавек, які ўсё роўна дае нейкі шанец чалавеку, як істоце, якая здольная на суперажыванне і на нейкую эмпатыю, я не скідваю з рахункаў, што гэта можа быць такі эмацыйны парыў. Але калі глядзець, хто гэтыя рэчы прамаўляе, то гэта все-таки людзі дасведчаныя і ў палітычных розных раскладах, і якія разумеюць вагу свайму слову. І што мяне вельмі здзіўляе, што окей, добра, ты шчыра вырашыў дапамагаць беларускай апазіцыі, беларускім дэмакратычным сілам, і што ты першае зробіш, калі ты камусьці хочаш дапамагаць? Нармальны чалавек прыйдзе і спытае: я вось толькі вызваліўся, ёсць две свабодныя рукі, больш-менш свабодная галава, зараз прыйду ў сябе, што трэба рабіць? Хлопцы, дзеўкі, што вы зараз робіце? Давайте паглядзім, пастратэгіруем, падумаем, што тут можна зрабіць, улічваючы тое, што зараз мой голас мае вагу. Гэта нармальны падыход, абсалютна. Але тое, што мы зараз бачым, гэта, на мой погляд, спроба перахапіць ініцыятыву і ўзяць яе ў свае ўласныя рукі. Ну, як я і казаў у гэтым выпуску, які адбыўся у нас там на днях,
что на мой погляд расіяне тут хочуць показать, что вось ёсць Беларусь сія, якая тут наша суседка, і яна вось сама тут не справляецца, і таму давайте-ка мы тут знову будзем адвакатаваць інтарэсы ўсяго нашага рэгіёна. Яны просто фізычна заўсёды скатваюцца ў гэтую сітуацыю, што гэта наш рэгіён, все, што тут адбываецца, мы за гэта адказныя і павінныя за гэта адпавядаць. Канешне ж, Кремль думае так же самае, Кремль таксама і робіць. Але вось я не маю адказа зараз на пытанне наўпроставае, ці патрэбна дэмакратам ісці тым самым шляхам, што і Кремль. І будуць, ці яны будуць тады дэмакратамі, ці яны будуць рабіць тое ж самае, толькі ў нейкай неоімперыялістычнай абгорцы ці штосьці такое. Дайце нам гэтае пытанне вырашыць нам самім у першую чаргу. Калі хочаце дапамагчы, прыйдзіце і спытайце, чым дапамагчы. Каардынуйцеся, рабіце нешта не в разрез, не по тым же самым шляху, што і робіць ужо сёння дэмакратычная апазіцыя. Канешне, важна, каб гэта стейтмент, што беларускіх палізнявольных трэба выпускаць, гучала з якамага большая колькасці аўтарытэтных крыніцаў. Але ўсё-таки патрэбная такая каардынацыя. Я зараз яе не бачу. І калі мы першыя даведваемся менавіта ад Яшына пра гэтыя турбіны, і потым аказваецца, што гэта такая, такая сабе думка, такая сабе ідэя, то гэта адразу паніжае ўзровень даверу да гэтага патэнцыйнага партнёра. Слухай, вось сапраўды вельмі цікавы момант, калі сапраўды яны шчыра вырашылі уступіцца, впісацца, як кажуць, за беларускіх палітвязняў, адпаведна, як ты кажаш, трэба нейкая каардынацыя з беларускімі структурамі, якія ў гэтым накірунку працуюць, як Байсол, напрыклад, ці, скажем, просто з палітычнымі нейкімі структурамі, якія таксама могуць гэтыя месседжы прадвігаць, ці прадвігалі, каб скаардынавацца у туды. Варта ўжо сувацца ці не варта. То есть вот ведаеш, мы тут спрабавалі выйсці на контакт вот с этими нововызвалеными хорошими русскими, і мы не атрымалі гэтага контакту. То есть мы не змаглі з імі звязацца. Ладно, мы, может быть, яны там не давяраюць, может, они выше вот каких-то там беларускіх незалежных СМИ, але на сувязь з вами яны выходзілі, ці вы на сувязь з імі? Ніколі не было спробаў з боку расійскіх апазіцыйных колаў нармальна наладзіць з намі контакт. У нас было літаральна некалькі кансультацый з арганізацыямі, якія, на жаль, потым не стартанулі. Яны вырашылі не рабіць тое, што яны планавалі першапачаткова, не дапамагаць расіянам, якія бегуць ад вайны. Але калі казаць пра нейкія палітычныя менавіта структуры, то контактаў не было. Хаця для гэтага ёсць магчымасці, напрыклад, той же ФБК знаходзіцца ў Вільні. То для таго, каб сустрэцца, не трэба кудысьці ляцець. Просто трэба выйсці з аднаго будынка, зрабіць невялічкі шпацыр 10 хвілінны, сесці за кавай, просто пагутарыць, хто вы, што вы, чым вы займаецеся. Ніколі гэтай ініцыятывы з іх боку не было. А нам гэта таксама не патрэбна, таму што асабіста я не бачу такой вялікай карысці влазіць у гэтую сістэму, у якой разборкі такога ўзроўня, што я табе скажу, што я вельмі ўсцешаны, што наша беларуская апазіцыя менавіта такая. У нас, прынамсі, няма размову про тое, што там Палыч Ціхановскую замовіў ці наадварот, ці там хтосьці з малаткамі на кагосьці напаў, ці нейкія сотні тысяч у нейкіх незразумелых алігархаў взяў. Дзякуй Богу, нас гэта неяк все-таки абмінула. І я гэтым усцешаны. Так што я яшчэ вельмі шмат разоў бы падумаў, ці варта нам ввогуле каардынавацца з такога кшталту гульцамі, ці яны нам плюс ці ў мінус. Бач, зараз вот гэтыя словы выключуць твае, скажем, непрыняццё у той часткі наших прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, якія кажуць, што любое слово, любая сила, там хороший русский, дыктатор афрыканскі ці яшчэ хто, галоўнае, каб упісаўся і каб быў вынік ад гэтай упіскі для палітвязняў. Окей, калі мы все в одной лодцы, то тады трэба браць вёсла і грэсці. І калі мы грабем, то трэба грэсці ў адзін бок. А калі хтосьці ўзяў гэтае весло і кажа, я лепш ведаю, як рабіць, і мне ввогуле не цікава, што вы там робіце, я буду грэсці, таму што трэба грэсці, і гэта будзе результат. Але ў іншы бок, то ці будзе гэта нам на карысць. І ў гэтай сітуацыі, канешне, трэба заўсёды глядзець на тое, што окей, добра, што кажуць, але навошта гэта адбываецца? Куды гэта ўсё ідзе? Ці не ідзе гэта да таго, што мы будзем вызваляць супольна
вольна і расійскіх і беларускіх палітвязняў, таму вось давайте мы будзем зараз тут замыкаць ресурсы на сабе і інфармацыйныя і грашовыя усе астатнія, будзем займацца супервайзінгам ўсёй гэтай сістэмы дапамогі, напрыклад, калі мы кажам пра нейкую практычную гісторыю. Такое цалкам сабе можа адбыцца, бо частка заходніх назіральнікаў і стейкхолдераў, тых людзей, якія прымаюць рашэнні, яны дагэтуль мысляць катэгорыямі, што вось Савецкі Саюз разваліўся, але Расія все роўна мае лідзіруючую цэнтральную ролю ва ўсіх працэсах на постсавецкай прасторы. Менавіта такія людзі і думкі такіх людзей зрабілі ўсё магчымае для таго, каб зараз Украіна воевала з Расіяй, каб Расія напала на Украіну. Таму што былі нейкія там спецыфічныя, асаблівыя, нейкія дадатковыя інтарэсы Расійскай Федэрацыі, які трэба было ўлічваць на гэтым постсавецкім рэгіёне. І мы зноўку трапляем у ту ж самую пастку. І Беларусь зноўку зробіцца разменнай манетай паміж вось такімі цынічнымі палітыкамі на захадзе і не менш цынічнымі палітыкамі на ўсходзе. Каб гэтага не адбылося, мы як беларуская грамадзянская супольнасць і беларускія дэмакратычныя сілы павінны голасна заявляць: наш лёс у нашых руках. Мы самі павінны вырашаць нашу будучыню. Нам не патрэбныя пасярэднікі у выглядзе мінулых гаспадароў, якія столькі гадоў рабілі нам розныя штукі, якія прывялі да таго, што нас стала значна менш на зямлі. Що з вами ясно? Ты не толькі экстрэміст, который хацеў уладу захапіць путем удзела ў выборах, ты еще і русафоб, Стрыжак. Вот и все с тобой понятно. Ладно, жарты жартами, пытанне ад вожыка патрыёта. Ці разлічвае Байсол на больш прадуктыўную супрацу з аб'яднаным пераходным кабінетам пасля змены прадстаўніцы па сацыяльных пытаннях? Ну, тут будзе кароткі адказ. Так, мы разлічваем, і мы ў шчыльнай супрацы, ў шчыльным кантакце. З Вольгай мы працуем уже дастаткова даўно. Ужо некалькі год мы синхронізуемся па нашых праграмах, якія робім разам для дзяцей палізняволеных. У нас ёсць узаемная каардынацыя па тых ці іншых верыфікацыйных момантах, мы правяраем людзей супольна. Так што я думаю, што ў нас ужо напрацаваны вельмі добры базіс для таго, каб гэтая супраца развівалася на яе новой пасадзе таксама. Так што я могу сказаць, што звычайна я кажу, што я выказваю асцярожны аптымізм, у дадзеным выпадку я выказваю сур'ёзны такі аптымізм наконт таго, што гэтая праца можа быць больш паспяховай, чым тая, што была дагэтуль. І жадаю поспехаў калезе на гэтым непростым попрышчы. Ну і зразумела, што мы як кааліцыя хуткай гуманітарнай дапамогі, канешне, будзем дапамагаць у распрацоўцы планаў і рэалізацыі гэтых планаў новай прадстаўніцы па сацыяльных пытаннях. Яшчэ одно пытанне. Нешта хадзілі такія чуткі, да мяне даносіліся у звязку з стварэннем міжнароднага гэтага гуманітарнага фонду гуманітарнай дапамогі, што, маўляў, ось ёсць пэўныя структуры, якія у гэтую координацыйную, я не ведаю, там раду, не раду, ну карацей, которая мы гэта называем. Да, вот. А маўляў, нейкіх іншых фондаў, структур, там ініцыятыў, якія займаюцца той же самой справай, але вот не блізкі к целу, там, я не знаю, Стрыжака, Лявончыка, Тихановскай ці яшчэ кого-нибудь не пускаюць. Праўда ці неправда? На сённяшні дзень мандат гэтага фонда заключаецца ў тым, што грошы і размеркаванне гэтых грошаў адбываецца па прынцыпе арганізацыі, якія працуюць з тымі, хто ўнутры краіны, хто мае сродкі для таго, каб дастаўляць грошы ўнутр краіны, мае праграмы ўнутры краіны, і гэтыя праграмы ўжо існуюць. Адно з абмежаванняў, што арганізацыі, якія стварылі сабе спецыяльна праграму для таго, каб атрымаць рэсурсы гэтага фонда, яны не будуць заапруленыя, таму што такое агульнае меркаванне гэтага правлення. Тыя арганізацыі, якія маюць ужо дзеючыя праграмы, гэта першае патрабаванне. Другое патрабаванне гэта тое, каб гэтыя праграмы рэалізаваліся ўнутры Беларусі. Ну і самае галоўнае патрабаванне гэта празрыстасць працы. У першую чаргу арганізацыя павінна будзе сказаць, што яна атрымала гэтыя грошы з фонда. Другое, назваць суму, якую яна атрымала з гэтага фонда, і нейкую агульную справаздачнасць, вельмі падобную на тую, што мы давалі, калі рэалізавалі гэты марафон салідарнасці. Там, дзе было сказано, атрымалі 200 тысяч, раздали на 100 семей, і вось там ёсць аўдыт ад назіральнай рады. Такая ж самая будзе прыблізна сітуацыя тут. Назіральная рада таксама зараз фармуецца, і хутка яна будзе агучаная. І ў гэтай сітуацыі проста частка арганізацыі вырашыла, што яны не пасуюць пад гэтыя стандарты. Частка арганізацыі вырашыла, што ім не падыходзяць нейкія моманты, напрыклад, тое, што трэба будзе сказаць, што атрымалі грошы, што
трэба будзе сказаць, што афіцыйна ўдзельнічаюць у фондзе ці штосьці такое. Ну і канешне, мы з усім полем ведзем перамовы, і ясна, што мандат можа пашырацца гэтага фонда. Калі будзе больш грашэй, то ён будзе ахопліваць значна большую колькасць людзей. На прэзентацыі, якая адбылася на канферэнцыі Новай Беларусі, было сказано, што у першую чаргу гэта тыя, хто ў Беларусі, але рэпрэсаваны ёсць і тыя, хто з'ехаў. І калі грошай будзе больш у фондзе, то, канешне, мандат будзе пашырацца. А гэта значыць, што будзе больш магчымасцяў для іншых арганізацый, якія зараз не працуюць у Беларусі, а працуюць, напрыклад, з дапамогай тым, хто выехаў. Так што трэба проста дачакацца і трэба глядзець на гэтую сітуацыю як на працэс, а не як на тое, што вось адзін раз усё прынята рашэнне і больш нічога не будзе. Практыка Байсола і моя асабістая практыка, і тут як бы вся гістарычная канва падказвае, можна праверыць у Гугле, заўсёды такая, што і Байсол, і все іншыя ініцыятывы, яны выжываюць, калі яны адаптуюцца пад новыя выклікі, пад новыя магчымасці. Так што будуць новыя магчымасці, будуць новыя арганізацыі. Коротко, два пытання, одно ад мяне, одно ад Вожыка Патрыёта. Вожык пытаецца, ці будзе новы марафон салідарнасці? Не могу ведаць, тому что я не з'яўляюсь арганізатарам гэтага івента. Будем чакаць, будем глядзець на тое, што з'явіцца ў публічнай прасторы. Ну і тады ўвогуле пра салідарнасць. Я чуў, што ну как бы ёсць праблемы з фундатарамі, можа быць нейкія асобныя там структуры, там ці фонды, там ці яшчэ што как бы спыняюць сваю фундацыю, там пералічэнне грошай. Якія ёсць магчымасці? Што сёння, асабліва на фоне таго, як ты на самом пачатку сказаў, што павялічваецца колькасць заявак на дапамогу. Якія ёсць варыянты, што сёння адбываецца? Колькасць заявак на дапамогу павялічваецца, міжнародная дапамога скарачаецца. І вось такая сітуацыя, не ведаю, як гэта ў эканоміцы называецца, але такая нейкая стагфляцыя ці штосьці кшталту таго. Я не спецыяліст, мог зараз сказаць нейкую фігню, прабачце. Але ну явна ёсць праблема ў тым, што расце колькасць заявак і падае колькасць магчымасцяў інстытуцыйнай падтрымкі. І ў гэтых умовах вельмі важна увесь час актывізаваць людзей на тое, каб гэтая падтрымка працягвалася. Бо усе нашыя папярэднія ітэрацыі, яны былі вельмі завязаныя пад знешніх донараў. Донар не даў грошай, все змерла. Донар даў грошай, все знову адрадзілася, але опять з нуля і зноўку з новымі людзьмі, якія праходзяць тыя ж самыя граблі і зноў на іх натыкаюцца. Вельмі важна зараз захаваць касцяк грамадзянскай супольнасці, арганізацыі, пляцоўкі, людзей, якія займаюцца грамадскай актыўнасцю. Это тое, што вельмі патрэбна. І калі вы бачыце які-небудзь збор, напрыклад, як зараз Create Culture Space у Вільні збіраюць грошы, яны ж не просто так іх збіраюць, каб выжыць яны іх збіраюць. І такіх пляцовак шмат. Я ведаю, што і ў батумскіх беларусаў ёсць пытанне з гэтым, і іншыя пляцоўкі зараз той самы дом творцаў адчуваюць праблему з пошукам фінансавання, беларускі моладзевы хаб. Таму калі бачыце такія зборы, данаце на іх, падтрымлівайце іх, бо ад гэтага залежыць устойлівасць развіцця нашага грамадства. Калі мы знову гэта все згубім, праз 5-10 год знову будзем будаваць наноў. І іх будзе такі ж самы цырк. Просто грошы донараў сыходзяць і няма каму фінансаваць, і значыцца нікому не патрэбна. Але гэта не так. Патрэбна нам усім. І Байсол таму таксама прыклад. Гэтая падтрымка вельмі важна менавіта ад людзей, не толькі ад інстытуцыйных донараў. І таму я на завяршэнне нашай размовы яшчэ раз нагадаю нашим слухачам і гледачам зайсці на Байсол.орг і паглядзець тыя зборы, якія ладзяцца. Ну найперш я безумоўна яшчэ раз звярну увагу, потому что абяцаў і вельмі мяне как бы закранула гэтая сітуацыя асабіста. Это па-першае былая палізняволеная, недавно вывезеная служба эвакуацыі Байсол і зараз знаходіцца ў Польшчу Ірына Шчасная. Ну і наш калега Андрэй Мялешка, які з дачкой таксама апынуўся ў Польшчы, бо яго не пусцілі да сям'і, да другой дачкі і жонкі ў Грузію назад, і ён вымушаны тут па новай будаваць сваё жыццё. Так што і гэта не адзіныя зборы. Як сказаў Андрэй, кожны тыдзень ад 5 до 7 новых збораў з'яўляецца на Байсол. Калі ласка, калі ёсць такая магчымасць, зайдзіце і падтрымайце. Салідарнасць Беларусі, беларусаў павінна заставацца, як Андрэй правильно казаў, на высокім узроўні, бо гэта дазволіць захаваць вось нас як грамадзянскую супольнасць з нашымі структурамі, інстытуцыямі, якія б яны не былі. Галоўнае, што яны ёсць у адрозненні ад іншых хто нам зайздросціць і спрабуе нашу повестку перацягнуць на сябе. Не будем памінаць іх в суе. Дзякуй вялікі. Андрэй Стрыжак, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтесь, дапамагайце, памятайте, что беларус беларусу беларус,
і жыве Беларусь, да сустрэчы. Жыве вечна, да сустрэчы.